Аўтобус з беларускімі дзецьмі трапіў пад абстрэл дронам у прыфрантавой зоне ў Расіі. Адна асоба загінула. Украіна абвяргае сваю датычнасць да ўдару. Адзін з найбольшых гарадоў Менскай вобласці застаўся без вады. Беларусы нямірныя людзі, сведчыць рэйтынг міралюбства. Бел-чырвона-белы сцяг на Грунвальдскім полі. Ён можа там з'явіцца, але трэба дапамога беларусаў. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрый Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 17 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Беларускі аўтобус з дзіцячай футбольнай камандай трапіў пад атаку ў Расіі. Так інфармуюць расійскія медыі. А расійскія следчыя кажуць пра тэракт. Узбуджана крымінальная справа. Аўтобус з выхаванцамі рэчыцкага футбольнага клуба нібыта накіроўваўся з Гомеля праз прыфрантавую зону ў Расіі ў Геленджык і быў атакаваны на трасе А-240 у Бранскай вобласці. Адлегласць ад гэтай дарогі да мяжы з Украіны складае ад 30 да 90 кіламетраў на розных участках. Расійскія следчыя сцвярджаюць, што ў аўтобусе знаходзіліся 44 чалавекі, у тым ліку 28 дзяцей. Паводле іх звестак загінула адна жанчына, яшчэ 6 чалавек атрымалі раненні. Імя загінулай жанчыны назвалі анлайнеру ў Гомельскай абласной федэрацыі футбола. Вядома, што Вікторыя Гарошка родам з Луганска. Жанчына суправаджала маладых футбалістаў у паездцы. Канешне, трэба ў першую чаргу думаць пра тое, што група, якая ехала па прыфрантавой тэрыторыі, фактычна абсалютна спакойна гэты маршрут быў пракладзены кімсьці. Мне падаецца, што частка беларусаў, якія жывуць унутры краіны, заплюшваюць вочы на тое, што вайна адбываецца проста вось на парозе каля нашага дома, і гэта адбываецца ўжо 5 год. І ясна, што калі дзяржава не спраўляецца з гэтымі задачамі прапрацоўвання маршрутаў, бяспечнага перасоўвання людзей па небяспечных тэрыторыях, то гэтым мусяць займацца самі людзі і вырашаць, ці варта сваіх дзяцей адпраўляць на адпачынак у рэгіёны, у якіх ідуць баявыя дзеянні. Паміж Расіяй і Украінай ідзе вайна, і пра гэта трэба памятаць, каб не дапускаць вось такіх сітуацый. Гэта не першая паездка дзяцей з Рэчыцы ў Геленджык. Яны штогод ездзілі туды на аздараўленне, дзе таксама трэніраваліся і ўдзельнічалі ў спарынгах з мясцовымі камандамі. Незалежна пацвердзіць абставіны здарэння і тое, хто менавіта стаяў за атакай, пакуль немагчыма. Расійскія ўлады ускладаюць адказнасць на Украіну, аднак доказаў публічна не прадставілі. У Генштабе ўзброеных сілаў Украіны заявілі, што ў гэты перыяд Украіна не выкарыстоўвала дроны па цэлях на тэрыторыі Бранскай вобласці. Гэтыя паведамленні яны назвалі чарговай інфармацыйнай правакацыяй Крамля. Колькі прапаганды і не кажы, што ў нас мірнае неба, у выніку ахвяры стануць беларускія дзеці акурат ад таго, што ідзе вайна, а беларуская прапаганда максімальна спрабуе яе проста выключыць з парадку дня і жыць быццам бы нічога не адбываецца. Святлана Ціханаўская выказала спачуванне ў сувязі з гэтай атакай. І гэту вайну распачала Расія. Яна агрэсар, менавіта яна нясе галоўную адказнасць за кожную смерць і кожнае раненне, звязанае з гэтай вайной. Але вінаватыя і тыя прадстаўнікі дзяржавы, хто безадказна адправіў дзяцей праз памежную зону ваенных дзеянняў, сказала Святлана Ціханаўская. Беларусь не такая міралюбная, як спяваецца ў дзяржаўным гімне і як сцвярджае Лукашенка. Пра гэта сведчыць рэйтынг самых мірных краін свету. Лукашенко любіць паўтараць, што Беларусь мірная краіна. Республика Беларусь мирная страна. Мы никому никогда не угрожали. Тым часам у глобальным індексе міралюбства за 26 год Беларусь заняла толькі 115 месца. Рэйтынг улічвае 23 паказнікі, у тым ліку ўнутраную бяспеку, узровень злачыннасці, ваенныя выдаткі і ўдзел краіны ў канфліктах. З 2007 году яго складаюць сацыёлагі і эканамісты з міжнароднай групы экспертаў Інстытуту эканомікі і міру. На апошнім 163-м месцы рэйтынгу міралюбства апынулася Расія. Большасць іншых краін, з якімі мяжуе Беларусь, размясцілася значна вышэй. Латвія заняла 19-й радок, Польша 22-й, Літва 24-й. Украіна, якая супрацьстаіць расійскай агрэсіі, на 160-м месцы. Суседзямі ж Беларусі па глобальным індексе міралюбства сталі Руанда і Гвінея. З 22 году Беларусь выступае як саўдзельнік агрэсіі Расіі ва Ўкраіне, даючы тэрыторыю расійскім войскам. Россия наш союзник. Я поддерживал и буду поддерживать Россию столько, сколько ей нужно. У краіне таксама не спыняюцца рэпрэсіі. Амаль штодня ў Беларусі адбываюцца палітычна матываваныя затрыманні. Увечары 16 чэрвеня ў Салігорску, адным з найбуйнейшых гарадоў Менскай вобласці, адбылася аварыйная сітуацыя. Амаль увесь горад застаўся без водазабеспячэння. Па паведамленнях мясцовых СМІ, у горадзе з насельніцтвам каля 100 000 чалавек вада адсутнічала або цалкам, або з'яўлялася толькі гарачая ці іржавая.
У водаканале патлумачылі, што прычынай стаў рэзкі рост спажывання вады, з-за чаго давялося тэрмінова падключаць дадатковыя помпы. Частцы жыхароў арганізавалі падвоз вады. У Беларусі ўсё часцей і часцей узнікаюць праблемы з водазабеспячэннем, нягледзячы на рост тарыфаў на камунальныя паслугі. Падобныя аварыі ўжо адбываліся ў розных гарадах краіны. Без вады заставаліся Клецк і Гомель. У Рагачове фіксавалі праблемы з якасцю вады, а ў Менску перыядычна ўзнікаюць скаргі на яе стан. Улады заяўляюць, што апошнія гады ў краіне мадэрнізуюць сістэмы, будуюць новыя свідравіны, станцыі ачысткі вады і абнаўляюць сеткі. Павел Латушка прапанаваў правесці беларускі круглы стол для выхаду краіны з палітычнага крызісу. Пра гэта ён заявіў падчас сустрэчы Святланы Ціханаўскай і прадстаўнікоў беларускіх дэмсіл з амбасадарамі краін Еўразвяза ў Польшчы. На думку Латушкі, за адзін стол павінны сесці прадстаўнікі дэмакратычных сіл, рэжыму і Еўразвязу. Пры гэтым ён падкрэсліў, што будучыню Беларусі нельга вырашаць без удзелу саміх беларусаў. Круглыя сталы з удзелам уладаў і апазіцыі ў нашым рэгіёне адбываліся напрыканцы 80-х, калі аслабеў Савецкі Саюз. Перамены да дэмакратыі праз круглы стол адбыліся, напрыклад, у Польшчы і в Угоршчыне. Але там такія перамовы з апазіцыяй ініцыявала сама ўлада. Як за круглы стол прымусіць сесці рэжыму Беларусі, ды яшчэ і з Еўразвязам, які звёў кантакты з Менскам да мінімуму. Толькі тады, калі пасыплецца пуцінскі рэжым у Расіі, увогуле пасыплецца Расія, вось тады, я думаю, тэрмін круглы стол увойдзе ў лукашэнкаўскі лексікон, ён будзе гэта прыгадваць увесь час, як бы для яго гэта не было запозна. Без дэмакратычных зменаў у Беларусі немагчыма дасягнуць трывалага міру ў Еўропе, лічыць Латушка. Ён таксама сказаў, што Еўразвяз не павінен змягчаць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі без рэальных палітычных зменаў. Расійскія вытворцы віна заяўляюць пра пляны істотна павялічыць сваю прысутнасць у Беларусі да больш чым 50% рынку. Зараз агульнае спажыванне віна ў Беларусі складае каля 35 мільёнаў літраў у год. Расійскі бок хоча прадаваць да 18 мільёнаў літраў штогод. Хоць цяпер аб'ём продажу складае прыблізна 1,5–2 мільёны літраў. Але пакуль расійскім вытворцам перашкаджаюць квоты на імпарт і іншыя рэгуляцыйныя абмежаванні Беларусі. Расійскае віно пакуль даражэйшае, у сярэднім каля 6–7 беларускіх рублёў за літр, у той час як больш танныя імпартныя варыянты каштуюць прыкладна 3–4 рублі за літр. Наколькі заробкі беларускіх чыноўнікаў адрозніваюцца ад заробкаў рабочых і інжынераў? У Беларусі захоўваецца востры дэфіцыт кадраў на буйных прадпрыемствах. Паводле агульнарэспубліканскай базы вакансій, у краіне цяпер не хапае больш за 134 тысячы спецыялістаў. Напрыклад, толькі на МТЗ шукаюць каля 1244 работнікаў, а на МАЗ больш за 2000 чалавек. Пры гэтым заробкі для большасці вакансій не перавышаюць 3000 рублёў. У той жа час на некаторых кіроўных пасадах прапануюць значна больш. На МТЗ галоўнаму бухгалтару абяцаюць да 8500 рублёў, столькі ж намесніку гендырэктара. На Белазе і Беларусь нафце таксама ёсць высокаплатныя пазіцыі, напрыклад, да 8000 рублёў для кіраўнічых IT і інфраструктурных пасад. Але асноўная частка вакансій там значна сціплейшая. Для параўнання, у дзяржаўным сектары сярэдні заробак складае каля 3200 рублёў. Кіроўныя чыноўнікі могуць атрымліваць яшчэ больш у залежнасці ад пасады, ад 4500 да амаль 9000 рублёў. У Беларусі загінуў вядомы менскі лекар-уролаг Геннадзь Шатко. Яго цела знайшлі праз некалькі дзён пошукаў на возеры Вядзета ў Полацкім раёне. Паводле інфармацыі ратавальнікаў, мужчына 78-го года нараджэння адправіўся на падводную рыбную лоўлю 12 чэрвеня і пасля гэтага перастаў выходзіць на сувязь. Пошукі працягваліся некалькі дзён. Цела выявілі 16 чэрвеня ў вадзе на глыбіні каля 2 метраў, прыкладна ў 20 метрах ад берага. Абставіны трагедыі высвятляюцца. Геннадзь Шатко працаваў загадчыкам аддзялення ў гарадской клінічнай бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі ў Менску, а таксама вёў прыём у прыватным медцэнтры. Ратавальнікі адзначаюць, што выпадкі гібелі людзей на вадаёмах падчас рыбалкі або падводнай лоўлі ў Беларусі здараюцца рэгулярна. Падчас святкавання ў гадавіны бітвы пад Грунвальдам беларускі нацыянальны сцяг можна ўбачыць лёгка. Наведнікі беларусы прывозяць яго з сабой. Але ў музеі і на полі праз палітыку цяперашняй беларускай дзяржавы, якая мае іншы сцяг і не святкуе перамогу пад Грунвальдам, пра Беларусь гаворкі няма. Цяпер беларускія грамадскія дзеячы склалі і апублікавалі ў сеціве петыцыю, у якой просяць кіраўніцтва музею бітвы пад Грунвальдам разгледзець магчымасць усталявання на тэрыторыі грунвальдскага поля штандару з бел-чырвона-белым сцягам, гістарычным нацыянальным сімвалам беларускага народу.
Для таго, каб дакумент адправіўся на разгляд, трэба атрымаць 250 подпісаў. Для подпісу петыцыі трэба некалькі клікаў мышкай. У нас на сайце ёсць артыкул са спасылкай. 15 ліпеня 1410 году аб'яднанае войска ВКЛ Польшчы здабыло перамогу над крыжакамі Тэўтонскага ордэну ў бітве пад Грунвальдам. На полі бою было больш 3 десяткаў харугваў з ВКЛ. У тым ліку з Полацка, Віцебска, Смаленска, Горадні, Наваградка, Берасця. Гэта былі навіны 17 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартая даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.